Беларусам увесь час даводзілася змагацца за сваю свабоду. Нас знішчалі фізічна, знішчалі нашы кнігі, нашы ноты, нашы творы мастацтва, палілі, вывозілі на ўсход. Першая сусветная нанесла такі удар, што нацыя не акрыяла да другой сусветнай. Бо была такая велічэзная хваля эміграцыі, страшная масавая гібель мужчынскага насельніцтва, ды не толькі мужчынскага, што гэта было папросту катастрофа. А знішчалі беларусаў спачатку царскія жандары, потым бальшавікі, зараз крэмлены рукамі мясцовых здраднікаў. І толькі назвы мяняюцца, але для нас сутнасць застаецца той жа. І што ў нас сёння? Знішчаны сотні заводаў і фабрык, беспрэцэдэнтная карупцыя, прававое бязмежжа, закладнікі ў турмах, акупацыя. І падавалася б, што няма ніякіх шанцаў. Але надзея ў нас ёсць. Бо наш народ перажываў ужо не адну акупацыю. І не можа быць, каб мы не перажылі і гэтую. І самае галоўнае, што ўсяляе аптымізм, гэта тое, што людзі, нягледзячы на тое, што супраць іх кінулі весь сілавы апарат, выходзілі сотнямі тысяч і выходзілі яны, каб паказаць усяму свету і сабе самім перш за ўсё, што ім патрэбна свабода. Не хлеб з каўбасой, хаця і гэта таксама не пашкодзіла, але менавіта свабода. Свабода мець выбар, свабода размаўляць на сваёй мове, свабода развіваць сваю культуру, менавіта сваю культуру, свабода быць самастойным народам у самастойнай краіне. Новаму пакаленню давядзецца шмат папрацаваць. Я жадаю поспехаў у справе вяртання нашых каштоўнасцяў. Народ павінен даведацца пра сваю сапраўдную гісторыю, не сфальсіфікаваную крамлёўскімі ідэолагамі і не прыдуманую неафітамі, як гэта часам бывае, а менавіта сапраўдную сваю гісторыю з усімі яе хібамі, жахамі, гераізмам. А дзеля гэтага трэба будзе выдаваць падручнікі па гісторыі. І гэтыя падручнікі мусяць абапірацца на факты. Ну а літаратарам увогуле пашанцавала, столькі цікавых сюжэтаў жыццё наша падкінула, што толькі аналізуй і апісвай. Гэта можа быць і любоўная лірыка, і дэтэктыўнае апавяданне, і гістарычныя раманы, і апавяданне аб цяперашнім нашым жыцці, якое закручвае нас як віхура у падзеі. Зайздрошчу вот тым, якія змогуць потым гэта ўсё прачытаць. А журналістам, хутчэй за ўсё, давядзецца ўсё роўна працаваць з фэйкамі, змагацца з імі. Ну, а для гэтага трэба будзе больш рупліва правяраць інфармацыю. Жадаю, каб такое паняцце, як самацэнзура, наогул знікла з лексікону. Магчыма, пасля гэтай страшнай вайны, а мы яшчэ не ведаем, як і калі яна скончыцца, свет зменіцца, але тое, што ён зменіцца ў лепшы бок, я не сумняваюся. І Беларусь уводзе ў звяз еўрапейскіх краінаў і будзе жыць па цывілізаваных законах. А праваабаронцам жадаю, каб тост за поспех нашай безнадзейнай справы стаў неактуальным. І няхай будуць іншыя прыемныя тосты. І праваабаронцы павінны будуць уплываць на ўрад сваёй краіны, каб законы лепш працавалі і працавалі выключна ў інтарэсах кожнага асобна ўзятага чалавека. І толькі трэба памятаць, што мы на планеце не адны, і ёй і так ад нас ужо дасталася. І таму жадаю праваабаронцам бараніць усё жывое. Спадзяюся, што яны будуць аб'ядноўваць свае намаганні з журналістамі і з навукоўцамі, каб спыніць гэта ганебнае асушванне зямлі і высечку лясоў, каб вярнуць нашай Беларусі рэчкі, якія зніклі і працягваюць знікаць на нашых вачах. І працы будзе шмат. Але яно таго вартае.